ласки криниця, пуча привітана, Ісуса серця, о святая рана, сердца согребни, любов'ю лагодной, слонечня бёса, дай спокой и сходу. Рана святая, пуча благословлена, пуча навеки, нами прославлена, образ водой, кровь тобой пролиту, хай будут души грешные обмыты, да силу славным кровь твоя святая, остушил вины, хай вода смывает, сердце мое, хай ласкою наткнёно, взносить молитвы перед Божьим троном. Хай шел дорозе пожити часовым, рана святая, будем не узором, Иисуса сердца, полное покоры, хай в часе смерти буде обороной. Бога я прагну, да яго імкнуся, быть для святого, сердца сподяюся. И моя радость, и мое наткнение сношу с подякой на яго молении. Ласки криниця, пуча привітана, Ісуса серця, о святая рана, сердце согребни, любов'ю лагодной, слонечня бёса, дай спокой и сходу. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Добры Бог збірае нас каля свайго алтара. Прагнем прасіць у Бога дапамогі ў нашых слабасцях. Падчас гэтай імшы молімся ў інтэнцыі ўсёй парафіяльнай супольнасці, а каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. И вам, браты и сестры, что сгрешили винны, думаю, словом, учинком и занятанием. Моя вельми велика вина. Тому прошу найсвятейший, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, смилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Хвала на вишинях Богу.
сердцем доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, силя великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже выше всемогутный, Пане Сыне единородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сині Отця, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, який святиш праворучиця, змилуйся над нами, бо Тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим ухваляй Бога Отця. Молимся. Усемогутный Боже, крыница усялякого добра, выслухай наши покорные просьбы. Освяти наш розум, как мы познали тое, что праведно, и с Твоей допомогой это выконвали. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги пророка Осии. «Познаем же и будем імкнуться познать Пана. Прийсце Яго пэўнае, як надыход світання. Ён прыйдзе да нас, як лівень, як веснавы дождж, які напоіць зямлю. Што ж зрабіць мне табе, Эфраім? Што ж зрабіць мне табе, Юда? Міласэрнасць вашая, нібы ранішні туман, і раса, што хутка знікае. Таму я удараў іх прарокамі, таму я забіваў іх словамі вуснаў маіх, таму суд мой заясняе, як світанне. Бо міласэрнасці хачу, а не ахвяры, пазнання Бога, а не ўсеспалення. Гэта Слова Божае. Беззаконному поводинах я покажу избавление. Беззаконному поводинах я покажу избавление. Промовил Пан Бог над богами и покликал землю от усходу до заходу солнца. Не буду докарать себе за Твои ахвяры, Твои все спаления завжди передо мною. Беззаконному поводинах я покажу спаление. Коли б я был голодный, не сказал бы Тебе, бо сусвет мой и все, что Его наполняет. Тієм я мясо волов, або ті п'ю козлиную кровь. Беззаконному поводинах я покажу спавление. Принось Богу хвяру подяки и выконуй
выконвай свае абяцанні найвышэйшаму. Кліч мяне ў дзень нядолі, я ўратую цябе, а ты мяне праславіш. Беззаганнаму паводзінах я пакажу спаўленне. Чытанне паслання святого апостола Паўла да рымлянаў. Браты, Абрагам насуперак надзеі паверыў з надзеяй, што стане айцом многіх народаў паводле сказанага. Такое вялікае будзе патомства тваё, і не аслаб у веры, хоць лічыў сваё амаль 100гадовае цела ўжо змярцвелым і ў лоне Сары змярцвелым. Не сумняваўся праз нявер'е ў абяцаннях Божых, але ўмацаваўся ў веры, аддаючы хвалу Богу і будучы цалкам упэўненым, што Бог мае моц выканаць абяцанае. Таму гэта і залічана яму як праведнасць. Не толькі дзеля яго аднаго напісана, што залічана яму, але таксама дзеля нас, бо залічыцца і нам, якія верым у таго, хто воскрасіў з мёртвых Езуса, Пана нашага, які быў выданы за грахі нашыя і воскрэшаны дзеля апраўдання нашага. Гэта Слова Божае. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Тобі, Пані. У той час, калі Єзус праходзіў, убачыў чалавека, які сядзеў на мытні па імені Матвей, і сказаў яму: «Ідзі за мною». Ён устаў і пайшоў за ім. І калі Езус сядзеў за сталом у доме, шмат мытнікаў і грэшнікаў прыйшло і села за стол з ім і вучнямі ягонымі. Убачыўшы гэта, фарысеі казалі вучням яго: «Чаму настаўнік ваш есць і п'е разам з мытнікамі і грэшнікамі?» Езус жа, пачуўшы гэта, сказаў ім: «Нездаровым патрэбны лекар, але хворым. Пайдзіце навучыцеся, што значыць: міласэрнасці хачу, а не ахвяры. Бо я не прыйшоў клікаць праведнікаў, але грэшнікаў». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Сёння мы чуем у Евангеліі, як Езус кліча мытніка Матвея. Матвей быў не проста чыноўнікам, які займаўся паперамі. Ён ад рымскай улады за грошы атрымліваў магчымасць збіраць мыту, збіраць падаткі і потым нажываўся на сваіх свайчынніках. Яны лічылі Матвея вялікім грэшнікам і як кожнага іншага мытніка лічылі супрацоўнікам акупацыйнай улады. Ён быў ізгоем у сваім грамадстве, ворагам у вачах свайго народа. Аднак, калі Езус праходзіў міма, ён не паглядзеў на Матвея крытычным позіркам. Ён паглядзеў на яго вачыма любові, міласэрнасці і проста сказаў яму: «Ідзі за мной». Калі фарысеі бачаць, што Езус есць і п'е з іншымі мытнікамі і грэшнікамі, яны скардзяцца ягоным вучням. Яны абураныя гэтай праявай міласэрнасці
І, напэўна, думаюць, чаму ён марнуе час з імі. Бо гэта ж мы, тыя, хто бездакорна захоўвае прадпісанні закону Маісея. Адна з небяспек, з якой сутыкаюцца рэлігійныя людзі, гэта перакананне ў самадастатковасці. Сустракаюцца людзі, якія старанна выконваюць рэлігійныя абавязкі знешне і таму лічаць сябе прымальнымі для Бога і такім чынам нібыта маюць права звысоку глядзець на іншых людзей. Гэта была галоўная віна кніжнікаў і фарысеяў. Суровыя, змрочныя, сур'ёзныя людзі, яны апраўдвалі сябе выкананнем строгіх прадпісанняў, асуджаючы іншых, якія не адпавядалі іх стандартам. Страшна сустрэць каго-небудзь, асабліва так званых рэлігійных людзей, якія пазбаўлены галоўных чалавечых якасцей, любові і спачування да іншых. Такія людзі падобныя да пірага, якія змяшчаюць усе інгрэдыенты, апрача самага важнага – дрожджаў. У выпадку з кніжнікамі і фарысеямі адсутнічалі дрожджы чалавечай любові, спачування, дабрыні. Нам часта ўласціва глядзець на іншых і думаць, што яны не вартыя Божай ласкі, або таемна віншаваць сябе, калі параўноўваем сябе з іншымі, сваю праведнасць з недахопамі навакольных. Але Езус гаворыць прама, нездаровыя маюць патрэбу ў лекары, але хворыя. Мы ўсе пацыенты ў шпіталі касцёла, а Езус наш лекар. Сакраменты, асабліва Эўхарыстыя і споведь – гэта лекі, якія ён шчодра прапануе для лячэння духоўных хвароб. На дзіва Хрыстос знайшоў больш сапраўднай дабрыні і адкрытасці сярод людзей адкінутых, чым сярод рэлігійных. Хрыстос быў здольны бачыць дабрыню ў бязбожніках і грэшніках і здолеў яе абудзіць і заахвоціць да росту. Сваёй дабрынёй, лагоднасцю і спачуваннем ён дапамог людзям гэтым адкрыць, што яны вартыя любові. Дарэчы, ідучы да грэшнікаў, Хрыстос зрабіў заяву, якая здавалася дзіўнай, згодна з мысленнем таго часу. Ён абвяшчаў, што Бог сябра грэшнікаў. «Я не прыйшоў клікаць праведнікаў, але грэшнікаў», чуем сёння ад Езуса, і нам варта сур'ёзна ўспрыняць гэтыя словы. Калі хтосьці лічыць сябе у парадку праведнікам, нічога не вінным Богу, які нібыта дасягнуў ужо вяршыні святасці і мае права судзіць іншых, ён не атрымае заклік ісці за Езусам, бо Езус яму ўжо насамрэч не патрэбны. Зноў і зноў мы бачым у Пісанні, што Езус выбірае не наймацнейшых, не найлепшых, а ў сваёй міласэрнасці схіляецца да тых, хто мае патрэбу ў ягонай сіле, у ягоным прабачэнні і ў ягоным збаўленні. Адна гісторыя пра манаха, якога звалі Анастасій, распавядае, як можна жыць і не адкідаць іншага чалавека. Гэта быў абат манастыра ў старажытныя часы, якога лічылі праведным манахам. І ў тым самым манастыры жыў іншы манах Якуб, які з-за вялікіх грахоў быў выгнаны з манаскай супольнасці. Аднойчы праз многа гадоў Якуб вяртаецца да гэтага манаха Анастасія і заўважыў у яго на стале Біблію, вельмі каштоўную, з тонкага пергаменту. Ён уцёк з гэтай Бібліі і вырашыў яе прадаць. Ён падышоў да купца, але купец сказаў: «Мне трэба параіцца, колькі яна каштуе». І, аказваецца, ён прыйшоў зноў да манаха Анастасіі і кажа: «Мне прынеслі гэтую кнігу». І манах кажа: «Гэтая кніга сапраўды вартая вялікіх грошай». Купец вяртаецца і кажа:
я параюся з монахом, якого завуць Анастасій. І гэты монах, былы монах Якуб кажа, а нічога ён больш не сказаў? Нічога. І тады ён вырашае, я не хачу прадаваць гэтую Біблію. Ён вяртаецца да старога монаха і кажа, прабач, забяры сваю кнігу. І монах яму адказвае, я дарую табе, захавай гэтую кнігу, чытай яе кожны дзень, маліся Христу, які прымае такіх грэшнікаў, як мы, і хоча, каб было паміж Богам і чалавекам сапраўднае сяброўства. Іншыя монахі здзівіліся, што іх абат траціць, марнуе свой час на такога чалавека. Але Анастасій кажа, дарагія браты, калі ў вас парвецца манаская вопратка, ці вы выкінеце яе? Яны кажуць, мы яе адрамантуем і ізноў будзем насіць. Тады ён сказаў, калі вы так клапоціцеся пра сваю вопратку, ці Бог не будзе міласэрны да таго, хто носіць ягоны вобраз. Вось выдатны ўзор чалавека, які браў за прыклад Хрыста. Нягледзячы на тое, што ён, магчыма, быў вельмі праведны, ён разумеў, што мы пакліканы дапамагаць кожнаму, праяўляць дабрыню і міласэрнасць, гасціннасць, асабліва да тых, хто памыляецца. Бог прагне, каб у рэлігійных практыках мы не шукалі спосабу для самаапраўдання. Бог шукае даверлівых адносін з намі, і іх немагчыма ўстанавіць без даверлівай малітвы. Знакаміты філосаф, тэолаг, монах-францішканін з сярэднявечча святы Бонавентура казаў, калі мы молімся, голас нашага сэрца павінен гучаць больш моцна, чым тое, што мы гаворым вуснамі. Калі мы абуджаемся са сваімі надзеямі і страхамі, кожны дзень Бог чакае, што мы будзем з намі, што мы будзем з ім размаўляць. Ён шукае нас, ён прагне нас, прагне нашага сэрца. Як часта святыя словы, малітвы мы прамаўляем механічна, не разважаючы над іх значэннем. На працягу дня мы Богу можам шмат што сказаць словамі, але мала што гаворым сваім сэрцам. Калі мы разважаем пра сваё малітоўнае жыццё, ці мы памятаем, што Бог прагне з намі сустрэцца? Ці мы не прызвычаіліся казаць словы, малітвы, не разумеючы іх па-сапраўднаму? У гэтыя дні пасля ўрачыстасці Божага цела давайце праводзіць некаторы час перад найсвяцейшым сакраментам, разважаючы, што Бог нас прагне. Будзем прасіць, каб мы ніколі не забывалі, з кім сустракаемся ў малітве. Няхай Бог дасць нам адчуць, што Ён сваім міласэрным позіркам кліча кожнага ісці за ім, быць ягоным вучнем. Калі вы сёння адчуваеце віну, сорам або пачуццё аддаленасці ад Бога, памятайце, Езус не сядзіць, склаўшы рукі, чакаючы, пакуль мы станем дастаткова праведнымі, каб магчы з намі размаўляць. Ён актыўна шукае нас прама пасярод штодзённых цяжкасцей. Гэтак жа, як ён шукаў Мацвея на яго мытні. Ён хоча павячэраць з намі, ацаліць нас і паклікаць да новага жыцця. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога.
доброму Богу представим наши супольные молитвы и просьбы. Молімся за святий касцёл, каб ён даваў сучаснаму свету прыклад еднасці і любові. Цябе просім. Молімся за людзей нашай айчыны, каб клопат аб зямных дабротах не перашкодзіў ім у пошуку духоўных каштоўнасцяў. Цябе просім. Молімся за моладзь, якая выбірае сваю жыццёвую дарогу, каб яна здолела распазнаць і выканаць Божую волю. Цябе просім. Молімся за ўсіх працуючых, каб яны сумленна выконвалі свае абавязкі. Цябе просім. Молімся за хворых і церпячых, каб яны спазналі ад людзей любоў і добразычлівасць. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы, прымаючы Хрыста ў Еўхарыстыі, з надзеяй чакалі сустрэчы з ім у небе. Цябе просім. Добрый Боже, выслухай наши молитвы праз Христа, Пана нашага. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец усемогутный. Боже наш Ojcze, гля ласкава на наше служение, прими дары, якія мы Табе складаем, и умацуй нас у любові, праз Христа Пана нашага. Пан з вами. И с духом Твоим. Угору серце. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча ўсемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі, з усімі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, неба и земля, полные хвалы Твоей, глаза на вышинях, благословленный той, кто приходит
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, там у єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос, і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твою воскресение и чекаем Твоего прися в хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юсафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча, усемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать: Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы не отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а не избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и мощь и хвала на веки.
Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на віру Костела Твоего, і будь ласкавий згодно з Твоєю волей, а дарить його супокоєм і єдністю, які живеш і володариш на віки вічні. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближнему знак супокою. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные покликаны на вечеру ягоную. Пан цвярдыня моя і маё прыстанішча, збаўца мой Бог моя дапамога.
Молимся. Милосердный Боже, нехай гаючая ласка Евхаристы вызволить нас от схильностей до зла и веде на шлях цнотов праз Христа Пана нашего. Святый Архангеле Михале, присядьте, коли ласка, послухайте об'яви у чацвер успамін святого Барнабы апостола, 12 чэрвеня ў пятніцу урачыстасць Найсвяцейшага сэрца Пана Езуса. Святая імша ў гэты дзень будзе у Новым Свержні ў 18 гадзін, у Жацерава таксама ў 18 гадзін. Гэта будзе адпуст, таму што там капліца носіць тытул Найсвяцейшага сэрца Езуса. 12 чэрвеня перад вячэрняй святой імшой памолімся пра заступніцтва слугі Божага айца Фабіяна ў нашых інтэнцыях. У суботу ўспамін святого Антонія прэзбітера і доктара касцёла у Паласні на месцы старога касцёла пад тытулам святого Антонія адбудзецца святая імша о 16 гадзіне. Святая імша ў нашым касцёле ў панядзелак, аўторак, сераду ў 19 гадзін, у чацвер, пятніцу і суботу ў 9 і 19. У нядзелю святая імша ў Стопцах 11 і 18, ад Цэдзі і Жацераве ў 9, у Новым Свержні ў 13. У чэрвені касцёл асаблівым чынам ушаноўвае Найсвяцейшае сэрца Езуса. Перад кожнай вячэрняй святой імшой адбываецца чэрвеньскае набажэнства. З 15 па 20 чэрвеня ўключна пры касцёле адбудуцца канікулы з Богам для дзяцей, даведкі ў сястры Наталлі, афіша на дошцы аб'яў. Да 6 жніўня праходзіць акцыя «Дар сэрца» для парафіі ў патрэбе, мэтай якой з'яўляецца дапамога невялікім парафіям і супольнасцям у патрэбе, святарам у патрэбе, якія служаць у нашай архідыяцэзіі. Скарбонка на гэтую мэту змешчана пры ўваходзе ў касцёл. Вялікі дзякуй за сродкі на рамонт і бягучыя патрэбы касцёла і на рамонт парафіяльнага аўтобуса. Запрашаем усіх жадаючых у парафіяльны хор. Рэпетыцыі адбываюцца ў суботу о 18 гадзіне. Дзякуй за супольную малітву, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. И с духом Твоим. Нехай вас благословить и стераже, захавает усялякого зла Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите у супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Фабіяні наш чудотворця, став піший оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабіяні наш чудотворця, став піший оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабіяні наш чудотворця, став піший оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугов Твоїх
якія пабожным євангельскім жыццём і аданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і удзяляючы святыя сакраменты. А дары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёю ласкаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Ісус крижа, глядзіць на мяне, у серце маё. Раніць тваёю любов'ю і робіць падобны да серця свайго. Сердца пробитого деда, что пробачали людей за грехи. Иисус, тримай в дымках твой крыши мой, а что робишь ты? Сердце Христа, полное болю, для нас палает чистой любовью. Сердце Христа, полное болю, одночасово